Отступление шестое. Педагапчное. Хлеб. Чорний, білий, шерий, сітний, щаренний хліб і формовий. Хліб мой і твой, яго і усіх не, ні для кого не дармовий. Хліб аржаний, аусяний, ячний, з домешком бульби і з хірсой. Хліб тільки смачний, вічно смачний, коли зароблений і свой. Хліб камінний, зрощений за кваской, і пресний, пишний, на дрожджах, самой землі теплом і лаской, п'яніть ягоний водор пах. Хліб держи і на лопатці, на поді у печи, на столі і на ладонях, щасної маці, що дітям лусти роздає. Хліб не за свой загар румяни, а за святло, що у душі нес, у песнях з сонцем йон зраўняни, як цар землі з царом небес. О, як йон клався свежий бохан на бел обрусці на рушник, і при розмові навіть з Богом так не святився працаўнік. Хлеб, каб пляткараць у пляткарні, а я скажу, ніякий дух, як той, што уночы тхне з пякарні, во мне не родзіць столькі дум. І так не будзець успаміны пра перажытая калісь, что и до самой домовины на дне души не отболить. Хлеб, пайка у велишки с восьмушку, на восемь душ на целый день, и ни приварку, ни притруску, а ни грам, ни скуль, ни де. Хлеб, як збавенье у хату несла, весна, а жимки просноки, с гнилой бульбы перемерзлой и дровяной трухи муки. Хлеб, чу солдат без смерти присмак, коли с кишеня шиняля вымал сохлый недогрызок с корынки черной, як земля. Вось гэткі быў ён наш солодкі, надзённый хлеб у грозный час. И с им мы выстояли у сетки, каб нашей воли стяг не газ. За перамогу воевала и тая скипка, что у сирот от рота маці адрывала, каб не ослаб без хлеба фронт. Было такое на планете, и не вина тут матярок, что сёння их нашчадкаў дзеці не ўсюды помняць гэты урок, что нехта гібла раўнадушны, что зерня з роду не ласкаў, а сытая роскаши аглухшы, не чуе хлеба горкі скарг. Таго, што ў полі ад знямогі надол цярушыцца, надол дажджу асенняму пад ногі, а не на бел абрус на стол. Таго, што ўжо і на абрусе пакрасаваўся, а цяпер ляжыць на сметніку ў брудзе і мохам плеснею цвіце. О, хлеб наш, хлеб, хоць і няўдзячны, нярупны множыцца ядок, заўжды жаданы, вечна смачны, на свеце будзе твой кусок. І аж дакуль зямлі зялёнай трымцець на лёсу цябе, найпершым клопатам надзённым тут будзе клопат пра цябе. Даруй, чытач, што задачу ты па радках маіх прабег, а педагогікі не ўбачу, усё пра хлеб, адно пра хлеб. Ну так, пра хлеб, але дакорам ты не спяшы мяне пырнуць, а паспрабуй углыб у корань навукі школьнай зазірнуць. Ці не даволі верыць слепа той педагогіцы, браток, што пачынаецца не з хлеба, не з мазаля бярэ віток. Ці не даволі верыць слепа той педагогіцы, браток, што пачынаецца не з хлеба, не з мазаля бярэ віток. Мугодзі фікцыі і абстракцыі без працы школе грош цана, каб чалавек душы не страціў, ёсць педагогіка адна. Вучыць любові і пашані да хлеба трудного ў жыцці, а мы што славім, што ўзвышаем, пра што пяём, бо ў забыцці, каму спрыяем, унаровім, каго гадуем, спажыўцоў, а як жа хлеба ім наробім, мы безаратых і жняцоў. Ты за экранам сочыш зрэдку, прызнайся, гледзіў там хоць раз, як дзеці ў полі рвуць свірэпку, ці гоніць статак на папас. Не згледзіў, брат, за тое зрання, і аж да вечара штодзень ты можаш бачыць на экране маленькіх скачучых людзей.
Пяють і скачуть, усі чиста, такої уражені порой, що на мільйона усім артистам поставить сьогодні ж треба устрой. Я розумію, розумію, уздим культури, рост потреб, але з їх кожний має жменю, і жменя тягнеться по хліб. Без хліба скачеться не надто, а хліб буханкой не росте. Околики треба, каб зернятка поднявся колос у росе. Так потребую уже у колысцы догляду мудрого дитя, каб у житё аратым высте, а не нахлебником життя. Итак, ребята, всем спасибо за просмотр. Я очень сильно надеюсь, что вам понравилось это видео. Очень сильно рассчитываю на обратную связь в моих социальных сетях, которые находятся в описании под этим видео. Не забываем, что у меня есть второй аккаунт, и на него стоит подписаться. С вами был Well-Wisher. Всех люблю, целую, до скорых встреч. Всем хорошего настроения.